Вітаю, сябры! Заўтра мы сустрэнем новы 2025 год. А гэта значыць, што скончваецца чарговы дэдлайн для адкрыцця 3 новых станцый Менскага метрапалітэну. Магчыма, новая частка паземкі запрацавала ўжо падчас выхада гэтага відэа. Але ці стане цяпер трэцяя ветка паўнавартаснай? Што чакаць пасля адкрыцця новага ўчастка? У наступныя хвіліны я адкажу на гэтае пытанне, а таксама вы даведаецеся пра асаблівасці новых станцый і электрадэпо. Нагадаю, што падпіска на наш канал дапамагае развіццю беларускамоўнага ютуба, а націск на званочак не даст вам прапусціць новае відэа. Узгадванні зеленалужскай веткі з'явіліся яшчэ да пачатку будаўніцтва Менскага метро. Генеральная схема, вядомая як савецкі трохкутнік, прадугледжвала стварэнне 3 ліній, якія перасякаюцца ў цэнтры горада. Першыя 2 з іх запраектаваныя па дыяганалях, у той час як трэцяя лінія накіравана з поўдня на поўнач. Адкрыццё станцыі першай чэргі, усяго іх было 4, адбылося ў 2020-м, пасля доўгіх гадоў будаўнічага працэсу. Аднак яны не здолелі значна павялічыць пасажырапаток у параўнанні з буйнымі станцыямі старых ветак. Інтэрвалы паміж цягнікамі нават у гадзіны пік заставаліся на ўзроўні 7+ хвілін, што, безумоўна, не адпавядала маштабам будаўніцтва. На канале ёсць жывы агляд новай лініі, зняты адразу пасля адкрыцця. Тым не менш, ужо ў 2020 годзе ішло актыўнае будаўніцтва наступнай чаргі, што выклікала новыя спадзяванні з'яднаць лінію з больш буйнымі раёнамі сталіцы. Станцыя метро «Аэрадромная» была завершана раней за астатняе, але яе праца пачынаецца толькі зараз. Пазней зразумееце чаму. Будаўніцтва вялося яшчэ да 2020 году, паралельна з раёнам, вядомым як Менск-свет. Аднаскляпенная канструкцыя вылучаецца светлымі колерамі, якія адлюстроўваюць былое прызначэнне тэрыторыі – аэрапорт. На мой погляд, тут спалучаюцца элементы Кавальскай слабады і Петроўшчыны. Па мне, вельмі прыгожа. Станцыя мае выхады на абодва бакі, што з'яўляецца незвычайным для гэтай лініі. Больш таго, у гандлёвы цэнтр «Авіамол» пабудаваны асобны выхад з травалатарамі. Аэрадромная спраектавана з улікам магчымай перасадкі на 4-ю колавую лінію. Сваю думку пра яе неабходнасць я выказваў у відэа пра невядомыя факты Менскага метро. Але яе прыход у Менск-свет перспектыва дзесяцігоддзяў. Наступная станцыя – Немаршанскі сад. За 4 гады будаўніцтва я нарэшце навучыўся правільна вымаўляць яе назву. Дызайн выкананы ў зялёных колерах, а канструкцыя нагадвае плошчу Францішка Багушевіча з вялікай групай эскалатараў у цэнтры вестыбюлю. Адрабленне ў выглядзе раслін таксама падкрэслівае назву станцыі. Нягледзячы на тое, што Немаршанскі сад не з'яўляецца канцавой, тут пабудаваны адваротныя тупікі, што звязана з блізкасцю да новага электрадэпо. Цягнікі трэцяй веткі нарэшце атрымаюць свой сталы дом. Пра гэта трохі пазней. Лініі метро будуюць чэргамі менавіта праз вялікае месца пад адваротныя тупікі. Іх робяць для эканоміі коштаў толькі па неабходнасці. Менавіта таму аэрадромная не мала запрацаваць асобна ад наступных станцый. Слуцкі гасцінец, на мой погляд, мае больш звычайную двухскляпенную форму. Але схема падсветкі паталка нагадвае слуцкія паясы, якія ёсць вялікай нематэрыяльнай спадчынай нашай краіны. Наяўнасць гэтай станцыі зробіць раёны Курасоўшчыны і Сярова больш прывабнымі на рынку нерухомасці. А ці былі вы ўжо на новым участкі? Канешне, у выпадку, што станцыі ўсё ж такі адкрылі. Калі так, то пішыце свае ўражанні і думкі ў каментарах. Сябры, нагадваю пра унікальную магчымасць не толькі падтрымаць канал, але і напрамую удзельнічаць у яго развіцці. Ужо зараз працуе чат, дзе я дзелюся працэсам стварэння відэа. Мы абмяркоўваем тэмы будучых ролікаў і не толькі. Іншыя бонусы і падрабязнасці ў старонкі спонсарства пад гэтым відэа. Давайце разам зробім стабільны праект папулярызацыі ідэй утульнага гораду. Вялікае адкрыццё будзе стасавацца не толькі метравакзалаў, але і новага электрадэпо. Зазвычай, калі лінія не мае больш некалькіх станцыяў, то цягнікі хаваюцца ў адваротных тупіках ці ў дэпо іншых ветак, трапляючы на працу праз службова-з'яднальны танэль.
Зеленалужская прайшла гэты этап. Новы комплекс будзе абслугоўваць цягнікі мадэлі Штадлер М110 і 81765 маскоўскай вытворчасці. Чаму Менск спыніў купляць цягнікі Штадлер, я таксама распавядаў у асобным відэа. Раю паглядзець. Старыя савецкія згушчонкі, вядомыя як намерныя, хутчэй за ўсё там не прапісаны. Адзінае, калі цягнікі старага пакалення траплялі на тройку, дык гэта падчас выпрабавання ў туннелю. Таму дэпо Слуцкае – дом для рухомага складу новага пакалення. Заезд у яго будзе ажыццяўляцца між станцыямі Немаршанскі сад і Слуцкі гасцінец. У 2020 годзе тройка адкрылася па большай частцы як прыгожы атракцыён. Напрыклад, людзям, якія жывуць у станцыі Кавальская слабада, было зручней ісці да Інстытута культуры, ніж чакаць доўгіх інтэрвалаў, а пасля рухацца 200 метраў у туннелях між лініямі. Ды і пераходзіць з чырвонай на сінюю зручней адной перасадкай, а не двума праз зялёную. Зараз жа ветка набывае сэнс, асабліва для жыхароў новага мега-ЖК Мінск-Мір. Магчыма, трэба чакаць вялікіх нагрузак у пікавыя гадзіны, ды і транспарт поўдня сталіцы пачне пераарыентоўвацца на канцавыя станцыі Зеленалужская. Станцыя плошча Леніна з пераходам на вакзальную атрымае прырост да свайго і так вялікага пасажырапатоку. Метрабудаўнікі ўжо гатуюць месцы будаўніцтва наступнай чэргі, якая пойдзе на поўнач аж да плошчы Бангалор. І бліжэйшы час з таго боку пачне сваю працу праходчацкі камбайн Алеся. Але гэта тэма на асобнае відэа. Калі гэта вам цікава, абавязкова пішыце ў каментарах. А вас, дарагія падпісанты, я віншую з надыходзячым Новым годам. Безмежна рады, што знайшоў сілы аднавіць гэты канал і каля 1000 новых падпісантаў цікавіцца ідэямі утульных гарадоў. Няхай 2025 год прынесе нам здзейснення нашай галоўнай мары. Дзякую вам за падтрымку і актыўнасць. Разам мы можам набагата больш, ніж уяўляем. Шчаслівых свят!